Хоць на календары яшчэ зіма, прадчуванне вясны лунае ў паветры. Масленічныя гулянні, феерверк народных традыцый сёння ў кожным кутку рэгіёна. Хтосьці аддаецца рытму танца, хтосьці адчувае свой поспех у барацьбе за прыз. Самыя шчырыя эмоцыі ў маленькіх беларусаў. Шырокая масленіца сабрала тысячы гамяльчан, пацвярджаючы спакон веку, ніхто не мог усядзець дома ў гэты дзень. Песні, гульні, пачастункі на любы густ вясну сустракалі з асаблівым настроем. Призы выиграла. Рада? Да, очень сильно. И, конечно, я всегда очень рада, если поучаствовать в праздниках всяких. Веселье такое нужно. Удалось практически везде поучаствовать. Дети рады. Все хорошо. Спасибо. А што робіць масленіцу па-сапраўднаму шырокай? Вядома, пачастункі. На набярэжнай сёння сапраўдны эпіцэнтр бліннага жыцця. Больш за 10 кропак прапануюць паспрабаваць залацісты цуд, і выбар проста здзіўляе. Тут і дары прыроды, і класічныя густы, і нешта зусім новае. Паспытаць бліны сёння не толькі можна, але і патрэбна. У гэтым ёсць свае павер'і. Здаўна людзі верылі, што колькі бліноў паспытаеш у масленічны тыдзень, столькі і здароўя будзе. Але калі вы думаеце, што масленіца – гэта толькі пачастункі і карагоды, то вы памыляецеся. Гэта яшчэ і дух суперніцтва. І вось перад намі выпрабаванне, якое не для слабых. Драўляны слуп, вяршыня якога вабіць прызам і славай. Многія спрабавалі, але толькі змаглі. Далёка не ўсе. Пакарылася масленічная вяршыня Віталію Стахіевічу. Не готовился, просто с семьей пошел, гулял, решил. Я говорю, пойду попробую, и все. Ну вы спортсмен, наверное. Да не так для себя, легкая физкультура и все. Легкая физкультура, что вы так быстро вот за призом. Довольны вообще? С сапогами? Нет. Ну, а бы что, если честно. Могли бы и получше. А что хотели? Ну, не знаю, поросенка, теленка. Традыцыі праводзіць зіму і сустракаць вясну смачна каранямі сыходзяць на тысячы гадоў таму. Нашы продкі верылі, што ў кожнага дня масленічнага тыдня сваё прызначэнне. З панядзелка па сераду прынята займацца хатнімі справамі. З чацвярга па нядзелю адвесці час гульням і забавам. З гэтым гамельчане справіліся на выдатна. Для нас масленица – это окончание зимы, это наступление весны, это праздник. Семейный праздник, возможность повеселиться. В этом году столько снега, поэтому все прям с нетерпением ждем весну. Организовано прекрасное тут вообще развлечение. Ходим, радуемся, веселимся. Маленькие дети, они хотят развлечений, хотят чего-то поактивнее. Конечно, спорт помогает в этом плане создать праздничную атмосферу. Но еще погода прекрасная сегодня, такое весеннее настроение. Все, наверное, устали от зимы, хотя она прекрасная, радостная, но хотелось бы весну побыстрее. Масленічны тыдзень завяршаецца даравальнай нядзеляй. У гэты дзень па традыцыі праваслаўныя хрысціяне просяць адзін у аднаго прабачэння, каб прыступіць да посту з добрай душой і чыстым сэрцам. На словы «прабач мяне» адказваюць «Бог даруе». Гэты старадаўні звычай склаўся яшчэ ў першае стагоддзе хрысціянства, а ўжо з панядзелка пачынаецца 40-дзённы пост, час малітвы пакаяння і роздумаў. Тацяна Пімёнкава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».